одно з самых великих узрушенняў, духовных своих узрушенняў, я пережил в Варшаве на сустрэчы с папом римским Яном Павлом II. Я был не один на сустрэчы, это была площадь, на якой был 1 мільён поляков. И коли это 1 мільён поляков, слово в слово, по-польску, одним дыхом пачаў выдыхать услед за папом «Отче наш», и гэтая молитва узнялась над душой Варшавы, над душой Польши. Я подумал: Господи, вось он, дух народа, вось она нация, вось она сила и моц краины. И подумал: коли-небудь, скажи мне, Боже, чи доживу я до того, как 1 мільён белорусов одним дыхом по-белорусски прочитал молитву. Наўрад ці гэта станецца при моим житті, але ўжо одним дыхом сотни и тысячи белорусов промаўляют молитву до Бога. И дзеля гэтага, хоть я православный, не збираюсь менять конфессию, бо Бог один, и дзеля гэтага я приезжаю у другую. И дзеля гэтага я ў гэтым годзе схадзіў у Буцлаў, менавіта дзеля таго, каб быць з тымі, хто промаўляе до Бога одним дыхом на той мове, якую даў нам Бог. Шмат ад каго можна пачуць, што можна быць беларусам і не ведаючы, і не размаўляючы па-беларуску, не ўдыхаючы духу беларускага, які у яе культуры і ў гісторыі. Таксама можна сказаць, што можна, я беларус, бо я жыву ў Беларусі, гэтага дастаткова. Што ж, і той, хто ходзіць у храм, можа сказаць, што ён вернік, бо ён ходзіць у храм. Але праблема палягае не ў тым, дзе ты жывеш і ў які храм ты ходзіш, а ў тым, з чым ты жывеш і з чым ты ідзеш у храм. Калі з Богом, тады ты вернік. Калі не, ты просто ходзіш у храм. Сёння, дзякуй Богу, той жах, про які казаў отец Олег, жах антыбоскасці, жах сатанізму, які панаваў над этой зямлёй больш за 70 гадоў, застаўся ззаду. І мы рушылі па шляху да веры, па шляху да Бога, без чаго нема чалавека. Але наперадзе заўсёды павінны быць пастары, бо не ўсе самі дойдуць. Павінны быць тыя, хто вядзе. І вось тут у Друі такі чалавек ёсць. Гэта
святар Сергій Сурінович. Менавіта ягонымі намаганнямі адбываецца тут тое, што адбываецца, скажем, сёння. Пленэр. Ягонымі намаганнямі в этом касцёле адбываецца тое, што для мяне святое. Размова з Богом на дадзенай нам ім мове. Я хочу не просто падзякаваць яму за тое, што ён робіць, бо, як вядома, дзякуй на хлеб не намазаць, а ад мяне і ад Вольгі падарыць яму выяву Яна Павла II. Гэта афорт нашего бліскучага мастака Владимира Вишневского. Ён апошнім часам стварыў вельмі шмат біблейскіх сюжэтаў, прац па біблейскіх сюжэтах, і зараз працуе над вялікай кнігай, звязанай са святкаваннямі 500-годдзя выдання з карынам беларускай Бібліі. Дзякуй, шановны айцец Сергей, за тую працу, якую вы робіце. Ну и паколькі сказали, что верши прочитаю,